Натхняем беларусаў. Украіна гасіць Расею па печані. Трамп дамовіўся з Іранам. Ціханаўская бярэ вяршыні. Лукашенко прабачаецца перад Зеленскім, а Крэмль грызе локці і абдумвае, як прадаць сваю паразу народу. Чаго так спалохаўся Лукашенко? Чаму Пуцін ужо не можа перамагчы і чаму беларусы, як пчолы, тройца добрых навінаў з Паўлам Севярынцам. Мы сустракаемся, каб разабрацца, што адбываецца ў Беларусі і свеце вакол нас і ў нас саміх. Подписывайтеся на наш канал. Калі вы подпішацеся проста падчас прагляду відэа, яго пабачыць большая колькасць людзей. Для нас гэта вельмі важна, бо Беларусі так патрэбныя добрыя навіны. Першая добрая навіна. Украіна працягвае пераломваць сітуацыю на фронте. Ва ўкраінскай арміі менш людзей, 700 тысячаў, чым у Расіі, у яе 1,5 мільёны. Менш звычайнай зброі, гарматаў, танкаў і самалётаў. Але ва ўкраінскай арміі вышэй маральны дух і круцейшыя тэхналогіі. Вайна цяпер іншая. З дапамогай армады разнастайных дронаў Украіна зрабіла фронт цалкам празрыстым на глыбіню 15-20 кіламетраў. То бок цяпер днём ці ноччу практычна немагчыма незаўважна сабраць людзей ці тэхніку для штурму. Беспілотнікі палююць на кожную машыну і кожнага чалавека ў так званай шэрай зоне фронту. Ва ўкраіны дронаў цяпер столькі, што на кожнага расійскага салдата прыпадае ўжо мінімум па 2 штукі. А гэта гарантаванае знішчэнне. Пехацінцы пераўтвараюцца ў самагубцаў. Упершыню за гісторыю войнаў забітых у Расіі значна больш, чым параненых. Бо кіраваны дрон б'е проста ў байца. Той, хто за пультам, быццам у кампутаровай гульні, пару клікаў, а ў полі труп ці цяжка паранены. Таму расійская армія пачала паціху адпаўзаць з асабліва небяспечных накірункаў, такіх як Кірнбурнская каса у вусці Днепра пад Александраўкай ці Купянскам. Больш таго, Украіна пачала безлітасна нішчыць расійскую лагістыку. Падвоз паліва, боепрыпасаў і жывой сілы ў тылах арміі Пуціна. Падарваныя масты ў Крым. Сухапутны калідор уздоўж Азоўскага мора да расійскіх пазіцыяў пад шчыльным украінскім агнём. А вось і курортны сезон для безбашаных расійскіх турыстаў у Крыме. Гіганцкія чэркі на запраўках. Бензавозы гараць уздоўж дарогаў, у сеціве куча відэа, бензіну няма. І акрамя таго, украінцы пачалі беспрэцэдэнтную серыю ракетных удараў па расійскіх вайсковых і нафтаперапрацоўчых заводах. Пасля каласальных пажараў у Туапсе і пад Піцерам гарыць найбуйнейшы нафтавы гігант у Капотні пад Масквой, хімічны завод «Азот» у Новамаскоўску Тульскай вобласці, які вырабляў аміяк для расійскай арміі, комплекс «Танека» у татарскім Ніжнекамску, там жа завод Ніжнекамск нафтахім, дзе выпускалі сінтэтычны каўчук для шынаў, нафтабаза Росрэзерву ў Рыбінску пад Яраслаўлем, ваенны завод у Чабаксарах, які вырабляў ракеты і дроны, і так далей, і так далей. Так баксёр б'е суперніка па печані, каб вырубіць яго энергію. Што ж робіць у адказ Расія? А Расія бомбіць Кіева-Печорскую лаўру. Увесь свет пабачыў кадры злавеснага начнога пажару. У выніку прамога трапляня расійскай ракеты гарыць галоўная праваслаўная святыня Украіны. Манастыр і вялікія цэрквы ў самым сэрцы Кіева. Як пасля гэтага Пуцін будзе казаць, што ён змагаецца за хрысціянства? Менавіта такія фарысеі, ненавіснікі і садысты забівалі самога Ісуса Хрыста. Расія абвясціла, што ўдары будуць мэтанакіравана цэліць па сталіцы Украіны. Шмат ракетаў ужо трапіла ў жылыя дамы, дзясяткі мірных жыхароў забітыя і параненыя. І гэта выклікае страшэнны гнеў украінцаў. Пуцін у адчаі, на фронте ўсё горш і горш. Уся Расія бачыць пажары на паўнеба. Крым ператварыўся ў пастку, эканоміка падае. Для Крамля ўсё ясней вымалёўваецца афганскі сцэнар, які угробіў савецкую імперію. Чаму гэта добрая навіна для Беларусі? У выніку развалу Савецкага Саюза пасля афганскай вайны Беларусь атрымала незалежнасць. Цяпер, калі Расія трашчыць пад цяжарам вайны з Украінай, у Беларусі ёсць шанец пазбавіцца ад рэжыму і нарэшце стаць нармальнай еўрапейскай краінай. Краінай для жыцця. Украіна перамагае, Пуцін у мінусе, Беларусь у плюсе. А што ж Лукашенко? А Лукашенко бачыць, куды цяпер дзьме вецер, і паглядзіце, каб пачынаюцца цуды. І вось тут другая добрая навіна. Лукашенко ў інтэрв'ю каналу Аль-Арабія прызнаў, што Расія загрузла ў вайне. Прызнаў, што Беларусь і Расія не вытрымаюць пашырэння фронту на 1200 кіламетраў беларускай мяжы. Заклікаў Пуціна ісці на кампраміс і, уявіце сабе, публічна выбачыўся перад Уладзімірам Зеленскім. Вось гэта нумар. Вы наогул памятаеце, каб Лукашенко хоць перад кім-небудзь прабачаўся за 32 гады. Ды ён нават за тое, што забіваў і катаваў беларусаў перад уласным народам не прабачаўся. За тое, што краў у народа выбары і грошы, хлусіў і падманваў, ніколі не выбачаўся. Ганарыўся, што не прагнецца перад захадам, не накланяемы, ніхто не нагнёт. А тут бац, як прабіла. Бярэ свае словы назад. Цытую.
Если Владимир Александрович обиделся, я извиняюсь перед ним за эти слова. Может, и не надо было их говорить, учитывая то, что он все-таки воюет. Может, мне и не надо было так резко говорить об этом. Перекладаю. Ребята, усё понял, попутал згарача, извиняюсь, главное по голове не бейте. Что ж так моцна ўразіла Лукашенку? Чаму ён даў заднюю? Бо кіраўнік сілаў беспілотных сістэмаў Украіны Роберт Броўдзі, вядомы пад легендарным пазыўным «Мадзяр», папярэдзіў: не раскрывай рота на Украіну, бо прылеціць і па тваю душу. І гэта не проста словы. А тут яшчэ беларускія добраахвотнікі, якія заяўляюць, што гатовыя адваёўваць свабоду і незалежнасць Беларусі, паказваюць на відэа, як асвойваюць дроны. Лукашенко разумее, што Пуцін стратэгічна прайграе. Грошай, тэхналогіяў, рэсурсаў у Пуціна на парадак менш, чым у вольнага свету. Лукашенко рэальна страшна. Што рабіць, калі Расія праваліцца? А Украіна побач і памятае кожны крок і кожнае слово. А памяць там на хвіліначку крывёй запячатана і аплочана. Лукашенку рэальна страшна. Дарэчы, у тым жа інтэрв'ю Лукашенко умудрыўся наехаць на Ватыкан і Ізраіль, яўрэйскае лоббі, якія, аказваецца, стаяць за сусветнай змовай супраць Расіі. Гэта што, каб расійскім шавіністам спадабацца? Прыцэльна страляе сябе ў абедзве нагі. Яшчэ два міжнародныя скандалы. Лукашенко у мінусе, Беларусь у плюсе. Добрыя навіны ажно гудуць. Можа быць, таму беларусы як пчолы? Не, пра гэта крыху пазней. А цяпер пра Трампа. Трамп тым часам нарэшце дамовіўся з Іранам. Нафта патаннела, а значыць, упалі даходы Крамля. Як там разбяруцца паміж сабой Трамп і іранцы, гэта іх справа. Для нас, беларусаў, нашмат важней, каб увогуле дамовіліся і не ваявалі. Бо дамова США і Ірана азначае танную нафту і падзенне без таго нізкіх даходаў Расіі. У Крамля не будзе грошай на новыя танкі, ракеты і дроны, на заробкі ФСБшнікам і прапагандыстам. А Амерыка пераключыцца на падтрымку Украіны. А пакуль Амерыка завісла на Блізкім Усходзе, Еўропа паступова, але неўхільна нарошчвае сваю вайсковую і палітычную магутнасць. Шмат у чым поспех Украіны – вынік цвёрдай палітыкі еўразвяза, дзе галоўную ролю адыгрывае Нямецчына. А Нямецчынай, хто не забыўся, кіруюць хрысціянскія дэмакраты Фрыдрыха Мерца. Еўропа, як і ЗША, пільна прыглядаецца да Беларусі, бо Беларусь апынулася ў геапалітычным фокусе. Еўропа хоча бачыць Беларусь дэмакратычнай і незалежнай ад Масквы. І вось тут трэцяя добрая навіна. Увагу да Беларусі ў Еўропе і зацікаўленасць у вольнай Беларусі яскрава выяўляюць топавыя сустрэчы кіраўніцы беларускіх дэмакратычных сілаў Святланы Ціханаўскай. За апошнія тыдні Ціханаўская сустрэлася з цэлай чарадой уплывовых еўрапейскіх лідараў. Новым прэм'ерам Галандыі, прэм'ер-міністрам Великабрытаніі, нарэшце прэзідэнтам Чэхіі. І гэта проста ўспышка параўнальная з хваляй падтрымкі пасля 2020 года. З Робам Етэнам, галандскім прэм'ерам, Святлана Ціханаўская абмяркоўвала дапамогу беларускім рэпрэсаваным і іх сем'ям, а таксама міжнародны ціск на рэжым. Звярніце ўвагу, Нідерланды – это не толькі Гаага, это яшчэ сувязь заходняй Еўропы са скандынаўскімі краінамі, падтрымка ініцыятываў усходняй Еўропы, а таксама вядучы экспарцёр сельскагаспадарчай прадукцыі ва ўразвязе, у якога Беларусі ёсць чаму павучыцца. З прэм'ер-міністрам Великабрытаніі Кірам Стармерам Святлана Ціханаўская дамовілася пра падтрымку беларускіх медыяў і дапамогу беларускім палітвязням. Звярніце ўвагу, Великабрытанія – гэта найважнейшы рычаг уплыву паміж ЗША і еўрапейскім звязам, асабліва ў сённяшнія няпростыя часы. Ключавая краіна Захаду што да падтрымкі Украіны і, акрамя таго, калыска парламенцкай дэмакратыі. З прэзідэнтам Чэхіі Петрам Паўлам Святлана Ціханаўская размаўляла пра супольную салідарнасць з Украінай. Візы для беларусаў і падтрымку беларускай культуры. Звярніце увагу. Чэхія – гэта тая краіна, дзе прэзідэнт і ўрад спрачаюцца па ўсіх пытаннях, нават па Украіне, але не па Беларусі. Па Беларусі яны дзейнічаюць разам. Такой серыі візітаў на найвышэйшым узроўні ў беларускіх дэмакратычных сілаў не было ўжо даўно. Гэта прызнанне таго, што Беларусь – это не Лукашенко ці ягоны рэжым. Беларусь – это перадусім вольныя беларусы. Лукашенко без сіла грызе локці і вые праз прапагандыстаў. Ціханаўская на вышыні, Лукашенко ў мінусе, Беларусь у плюсе. А цяпер нарэшце пра пчолаў. Беларусы за мяжой, як пчолы, збіраюць найлепшае з развітых краінаў вольнага свету, каб вярнуцца ў Беларусь з перамогай. Ёсць тое, што варта пераймаць, вучымся. Ёсць тое, што не варта пераймаць, пазначаем для сябе. І рыхтуемся. Вось каманда Ціханаўскай сабрала мёд на лепшых кветках Нідерландаў, Великабрытаніі і Чэхіі. Вось Зенон Пазняк выдаў у Польшчы кнігу вершаў пра Віленшчыну.
Беларусы ва ўкраіне вучацца ваяваць. У Польшчы пераймаюць узоры рэформаў ды перадавую айцішачку. У Германіі прыглядваюцца, як правільна будаваць інфраструктуру і індустрыю. У Аўстрыі лагістыку, у Швейцарыі банкі, у Літве вывучаюць досвед рэстытуцыі, вяртання ўласнасці пасля саветаў. А ў Амерыцы пераймаюць белазубую усмешку, бадзёрасць і аптымізм. Бог даў нам, беларусам, пчолам, магчымасць сабраць самае карыснае для Беларусі з усяго свету. І нам, беларусам, пора перастаць енчыць і наракаць. Нам, беларусам, грэх скардзіцца. Добрыя навіны за апошні месяц ідуць вагонамі. Украіна ўзмацняецца, Беларусь у фокусе, палітвязняў вызваляюць, шматтысячны фэст надзеі, рэжым слабее, Расія апускаецца на дно. Таму для нас самае галоўнае зараз падрыхтавацца да вакна магчымасцяў, якое можа распахнуцца нечакана. Зараз трэба збірацца разам, дамаўляцца, абмяркоўваць, як вярнуцца ў Беларусь з перамогай, рабіць больш беларускіх медыяў, каналаў, соцсетак, больш кнігаў і фільмаў, больш беларускай мовы і культуры, больш згуртаваных супольнасцяў і справаў, натхняцца і натхняць іншых. Давайце рабіць гэта разам. 23 чэрвеня ў Вільні прэзентую сваю першую пасля турмы кнігу «Беларусь – гэта святое». Бліжэйшы аўторак 18:00 у самым цэнтры сталіцы Літвы у візіт-цэнтры Сейма, праспект Гедэміна 60. Прыходзьце, злятайцеся як пчолы, збірайце мёд, пылок і праполіс. Беларусі ўсё гэта вельмі хутка спатрэбіцца. Верым, можам, пераможам.